Палізняволенага папулярызатара беларускай мовы і культуры Паўла Белавуса перавялі ў магілёўскую турму, паведамляе праваабарончы цэнтр «Весна» са спасылкай на звесткі ад былых палітвязняў. Тыя кажуць, што Белавуса, цытата, без рэчаў і без біркі забралі ў магілёўскую турму нумар 4 ў лютым. Праваабаронцы зазначаюць, што гэта можа сведчыць аб новай крымінальнай справе супраць палітвязня. Да гэтага Паўла трымалі ў калоніі ў Шклове. Культурнага менеджера, заснавальніка крамы нацыянальнай сімволікі і сувеніраў «Сым Бальбай» затрымалі ў лістападзе 2021 года. Пасля адміністратыўнага арышту яго змясцілі ў СІЗА. Прадпрымальніка, які зрабіў вышыванку моднай і праводзіў дні беларускай мовы, абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве, закліках да захопу ўлады і кіраванні экстрэмісцкім фармаваннем. У траўні 2023-го Паўла Белавуса засудзілі на 13 гадоў калоніі. Рэжым плануе паставіць высылку палітвязняў з краіны на паток. Прычым гаворка не толькі пра вызваленых, напрыклад, у межах перамоўнага трэку ЗША, але пра ўсіх асуджаных паводле палітычных артыкулаў. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Адпаведная пагроза ад карнікаў рэжыму адрасаваная тым, хто цяпер на стадыі апеляцыі перад адпраўкай на хімію. Паводле праваабаронцаў сілавікі прымушаюць асуджаных паводле палітычных артыкулаў падпісваць абавязанні. У выпадку паўторнага парушэння крымінальнага кодексу іх вышлюць за межы краіны. У Менску на будоўлі загінуў рабочы. Афіцыйнай інфармацыі пра абставіны трагедыі следчы камітэт пакуль не падаў. 38-гадовы арматурнік выконваў працы па страпоўцы. Ён узабраўся на шыт апалубкі і апынуўся заціснуты паміж ім і прамысловым абсталяваннем. Ад атрыманых траўмаў мужчына загінуў на месцы. Цяпер асаблівую ўвагу следчыя надаюць высвятленню прычынаў і ўмоваў, што прывялі да трагедыі. Гомельскі рэстаран «Спадчына», які закрылі пасля правядзення абраду гукання вясны, аднавіў працу. Як заўважыла выданне «Флагшток», установа зноў праз 2 тыдні маўчання пачала абнаўляць свае сацыяльныя сеткі. Аднак анонсаў культурных імпрэзаў, якія ладзіліся там пастаянна, пакуль што няма. У канцы сакавіка праваабаронцы паведамілі, што за ўдзел у традыцыйным абрадзе гукання вясны затрымалі некалькіх асобаў. Прычым імпрэза магла быць узгодненая з абласным выканкамам і праходзіла ва ўнутраным дворыку рэстарана «Спадчына». На затрыманых склалі адміністратыўныя пратаколы. А 3 красавіка стала вядома, што «Спадчына» спыніла працу, нібыта праз тэхнічныя прычыны. Купляйце беларускае. Але ці сапраўднае? Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю выявіла продаж падробных беларускіх тавараў у Расіі, у тым ліку пад брэндам «Бацькін рэзерв». Чыноўнікі паскардзіліся на гэта ў федэральную антыманапольную службу. Як выявілася, на маркетплейсах «Озон» і «Wildberries» рэалізуюць тавары, што пазіцыянуюцца як беларускія, аднак на самой справе да нашай краіны маюць ускоснае дачыненне. Такіх знайшлі больш за 25 найменняў. У ведамстве распавялі пра ліпавую прадукцыю, між іншага, малочнага свету, мілкавіты і рагачоўскага малочна-кансервавага камбінату. Фактычна, падобныя тавары вырабляюць у Расіі ці Кітаі, аднак на упакоўцы дзяржаўны сцяг Беларусі і адпаведныя надпісы. У Беларусі вырас попыт на пустыя вясковыя хаты. Такая тэндэнцыя склалася ў першым квартале года, паведамілі ў Дзяржаўным камітэце маёмасці. За 3 месяцы 2026-го новыя ўладальнікі з'явіліся ў 431 пабудовы. У ведамстве азначылі, што амаль 250 аб'ектаў людзі набылі за мінімальную цану, роўную адной базавай велічыні, то бок за 45 рублёў. Найбольш актыўна пустыя хаты куплялі на Меншыне і Гарадзеншыне, 118 і 107 пабудоваў адпаведна. У Дзяржмаёмасці адзначылі, што грамадзяне ўсё часцей разглядаюць такія дамы не толькі як варыянт для сталага пражывання, але і як лецішча. Таксама пустыя хаты набываюць як таннае жытло для рамонту і адаптацыі пад уласныя патрэбы. Гасцініцу «Бярэзіна» ў Барысаве, якая здабыла нядобрую славу ў Сеціве, закрываюць. Але не пра скаргі на санітарны стан яе памяшканняў. У барысаўскім прадпрыемстве «Жыллё» заявілі, што на базе аб'екту паўстане інтэрнат сямейнага тыпу, піша дзяржаўнае выданне «Менская праўда». Што да санітарнага стану, а менавіта наяўнасці клапоў у нумарах, на прадпрыемстве запэўнілі, што дэзінсекцыю памяшканняў праводзяць рэгулярна. А пасля скаргаў адной з наведніц правялі пазапланавае апрацоўванне. Пры гэтым ва УП «Жыллё» заявілі, што асобныя санітарныя хібы маглі стаць вынікам парушэння правілаў пражывання папярэднімі гасцямі. Відэа з клапамі ў гатэлі «Бярэзіна» апублікавала адна з наведніц, пасля чаго візіт ва ўстанову зладзілі прапагандысты тэлеканалу СТВ, якія пабачылі не толькі насякомых, але неахайны стан саміх памяшканняў.
Каб спыніць махляроў, сілавікам дазволяць ужываць фізічную сілу і агнястрэльную зброю. Гэта перадусім датычыць тых, хто захоча выпрабаваць свой лёс і стаць кур'ерам для перадачы грошай, заявіў начальнік управлення ў справе супрацьдзеяння кіберзлачыннасці МУС Андрей Ковалёв. Хочу обратить внимание, что интернет помнит все оставляет свои цифровые следы. Дана команда на применение физической силы, специальных средств, вплоть до применения огнестрельного оружия. МВД информирует о создании новой рубрики, в которой мы будем рассказывать реальные истории жертв. Будьте бдительны и не попадайтесь на уловки мошенников. Таксама Ковалёў апавёў пра найбольш папулярныя спосабы падману беларусаў. Самым распаўсюджаным застаецца вішынг, тэлефонныя званкі ад нібыта банкаў і сілавікоў, ды і іншых дзяржаўных службаў. Сярод іншых продаж няісных тавараў праз Інстаграм і Тэлеграм, трейдынг або заахвочанне ўкласці сродкі ў крыптавалюту, падман за арэндаю жытла. З пачатку года зафіксаваныя больш за 2500 кібермахлярстваў. Хоккейная менская «Динамо» за крок до вылету з плей-офф кантынентальнай хоккейнай лігі. У чвэртьфінале Кубка Гагарына зубры зазналі трэцюю запар паразу ад Акбарсу з Казані. Пасля двух матчаў у Менску серыя пераехала ў сталіцу Татарстану. І калі на Менск-арэне зубрам удавалася супрацьстаяць Акбарсу на роўных, то ў гасцях «Динамо» аказалася бітым з лікам 0-4. Цяпер Акбарс вядзе 3-0 у серыі да 4 перамог. І шлях «Динамо» ў Кубку Гагарына можа скончыцца ўжо заўтра ў другім гасцявым матчы. Калі зубрам усё ж удасца здабыць першую перамогу, то серыя зноў на один матч пераедзе ў Менск. Ну, проиграли, думаю, что такое, если так наверное, сказать, по всем статьям, да, тут так немножко было, да, может, и немножко так стыдновато за команду. Вот. Ну, ребят, тут характере, если вообще, мне кажется, хоккей делать, если ты, ну, характер надо проявлять. Выраз як карабель на завеш, так ён і паплыве, вырашылі праігнараваць на Віцебшчыне. У гарадскім пасёлку Сураж каля абласнога цэнтру мясцовых жыхароў праз Двіну перавозіць паром з назваю «Тытанік». Невялікі кацер, ледзь не адзіны спосаб трапіць на іншы бераг, каб не рабіць кола 100 кіламетраў праз абласны цэнтр. Без каментара. Дарэчы, сапраўдны «Тытанік» пацярпеў крушэнне якраз ноччу 14 красавіка 1912 года. Што ж, аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровых эфірах «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку, беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».